Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллилуйя. Цябе, Стварыцель сусвету, калі наступае змярканне, з надзеяй ласкава просім, абараняй нас ад злога, напоўні сабой нашы сэрцы, няхай Цябе ноччу адчуюць, калішніх світанне абудзіць, няхай Цябе славяць у песні, хай цела адчуе бадзёрасць, і дух хай абновіць натхненне, а цемру начную асветліць Твая незнішчальная яснасць. Дай гэта нам, Ойча найлепшы, праз Езуса нашага Пана, які валадарыць з Табою і з Духам цяпер і навекі. Амен. Схаваешся пад ягонымі крыламі, не будзеш баяцца страху начнога. Хто жыве пад аховаю найвышэйшага і знаходзіцца ў цені усемагутнага, той скажа Пану: Ты маё прыстанішча і мая цвярдыня. Божа мой, на Цябе спадзяюся. Ён сам Цябе вызваліць з сеткі паляўнічага і ад слова, што нясе пагібель. Пер'ем сваім Цябе ахіне, і Ты схаваешся пад ягонымі крыламі. Не будзеш баяцца ні страху начнога, ні стралы, што ўдзень ляціць, ні заразы, што ходзіць у змроку, ні згубы, што знішчае апоўдні. Тысяча ўпадзе збоку ад Цябе, і 10 000 праваруч Цябе, але да Цябе не наблізяцца. Толькі паглядзіш вачыма сваімі і ўбачыш адплату грэшнікам. Бо Пана Ты ўчыніў сваім прытулкам, найвышэйшага сваім жыллём. Няшчасце не прыйдзе да Цябе, і гора не наблізіцца да Твайго шатра, бо анёлам сваім загадае наконт Цябе, каб яны ахоўвалі Цябе на ўсіх шляхах Тваіх. На руках Цябе будуць насіць, каб не спатыкнуўся ты аб камень сваёй нагою. Будзеш ступаць па львах і змеях, і растопчаш ільвяня і цмока. За тое, што ён палюбіў мяне, уратую яго. Абараню яго, бо ён пазнаў маё імя.
пакліча мяне і адкажу яму, я буду з ім ва ўціску. Вызвалю яго і праслаўлю, даўжынёю дзён яго насычу і пакажу яму сваё збаўленне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Схаваешся пад ягонымі крыламі, не будзеш баяцца страху начнога. І ўбачаць аблічча Пана, і імя ягонае будзе на іх чолах. І ночы ўжо не будзе, і не будуць мець патрэбы ні ў святле лямпы, ні ў святле сонца, бо Пан Бог будзе свяціць над імі, і яны будуць валадарыць на векі вечныя. У руки Твае, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твае, Пане, отдаю я дух мой. Ты нас откупил, Пане Божа верный, отдаю я дух мой. Хвала Айцу і Сину і Духу Святому. У руки Твае, Пане, отдаю я дух мой. Захавай нас, Пане, калі чуваем, сцеражы падчас сну, каб мы чувалі з Христом і адпачывалі ў супакоі. Цяпер адпускаеш слугу Твайго валадару, паводле слова Твайго ў спакоі, бо вочы мае ўбачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвала народу Твайго Ізраэля. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Захавай нас, Пане, калі чуваем, сцеражы падчас сну, каб мы чувалі з Христом і адпачывалі ў супакоі. Молімся. Пане, пакорна просім Цябе напрыканцы гэтага дня, калі мы адзначалі Тваё васкрасенне, дай нам спакойны сон і захавай ад усялякага зла, каб мы, абудзіўшыся, радасна праслаўлялі Цябе праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ноч спакойную, смерць шчаслівую няхай дасць нам Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай.
Synu swajmu nas oddawaj. Wielki dziękuję za supolną modlitwę. Żadaję spokojnej nocy, błogosławionego odpoczynku, aby z nowymi siłami obudzić się завтра i prosławiać naszego Pana w nowym dniu. Dobranoc.